Софія Гальшанская, беларуская князёўна, каралева польская, жанчына, якая адыграла не апошнюю ролю ў гісторыі не толькі польскай кароны і вялікага княства літоўскага, але і гісторыі Еўропы, паколькі менавіта яна лічыцца заснавальніцай знакамітай каралеўскай дынастыі Ягелонаў. Нягледзячы на тое, што паходзіла Софія з гальшанаў, пражыла большую частку свайго жыцця ў Кракаве, але ж я лічу, што менавіта Навагрудак адыграў у яе лёсе знакавую ролю. Сафія нарадзілася і вырасла ў гальшанах у сям'і князя Андрэя са знакамітага роду гальшанскіх і Аляксандры Дзмітрыеўны з роду друцкіх. У сям'і было 3 дачкі: старэйшая Васіліса, сярэдняя Сафія і малодшая Марыя. Калі Сафіі было толькі 12 гадоў, раптоўна памірае яе бацька, князь Андрэй, і таму яго жонка вымушана была разам з дочкамі пераехаць жыць пад апеку да свайго брата Сямёна ў горад Друцк. Менавіта там, у Друцку, у пачатку 1421 года, як гаворыць хроніка быхаўца, і адбылася сустрэча, якая карэнным чынам змяніла жыццё Сафіі. Там 17гадовая князёўна пазнаёмілася з будучым мужам, каралём польскім Ягайлам. Прычым юную прыгажуню 70гадовы і ўжо тройчы аўдавелы кароль сустрэў зусім выпадкова. Якраз у тыя часы ён разам са сваім кузэнам, вялікім князем літоўскім Вітаўтам, вяртаўся са смаленскага паходу. Паход быў паспяховым, але пераход быў вельмі цяжкім, і таму венцаносныя асобы спыніліся ў бліжэйшым маёнтку, якім аказаўся маёнтак князя Сямёна. І хутчэй за ўсё, падчас урачыстай трапезы, якую ладзілі ў гонар вялікіх гасцей, і звярнуў увагу Ягайла на прыгожых пляменніц князя Сямёна. Сафія адразу спадабалася каралю, і Ягайла, які ўсё яшчэ марыў аб нашчадках, звярнуўся за дапамогай да Вітаўта, кажучы яму так: «Было ў мяне ўжо 3 жонкі, 2 полькі, а 3 немка, а сыноў яны мне так і не пакінулі. А цяпер прашу я цябе, высватай ты мне ў жонкі ў князя Сямёна яго пляменніцу, Сафію. Яна з роду рускага, і, можа быць, Бог дасць мне яшчэ нашчадкаў». Да таго ж у сярэднявеччы бытавала такое павер'е, што калі мужчына ў гадах возьме сабе ў жонкі маладую жанчыну, то яго чакае шматлікае патомства. Складана сказаць, што больш паўплывала на рашэнне караля, ці старажытнае павер'е, ці прыгажосць маладой князёўны, але стала зразумела, што нягледзячы на значную розніцу ва ўзросце паміж маладымі, хутка адбудзецца вяселле. Аднак тут усё ж такі не абышлося без праблем. Па-першае, Сафія была праваслаўнай і, зразумела, не магла стаць каралевай каталіцкай дзяржавы. А па-другое, старэйшая сястра Сафіі Васіліса таксама яшчэ не была замужам. А ў тыя часы лічылася вельмі вялікай ганьбай для старэйшай сястры выйсці замуж пазней малодшай. І князь Сямён нават прапанаваў Ягайлу ажаніцца з Васілісай, каб не парушаць старажытныя звычаі. Але кароль на тое і кароль, каб хутка вырашаць праблемы. Васілісу тут жа сасваталі за князя Андрэя Бельскага, які быў у каралеўскай свіце, а сама Сафія была ахрышчана паводле каталіцкага абраду і прыняла імя Софія. І вось у сакавіку 1422 года Навагрудак стаў сведкам вялікіх урачыстасцяў. У фарным касцёле, што стаіць пад замкавай гарой, у прысутнасці вялікай каралеўскай світы, прадстаўнікоў папы рымскага, чэшскага пасольства, літвінскага баярства і шматлікіх высакародных гасцей адбылося вянчанне караля польскага і вялікага князя літоўскага Ягайлы і беларускай князёўны Софіі з роду гальшанскіх. Дарэчы, урачыстасці цягнуліся некалькі дзён. З Навагрудка маладыя паехалі ў Ліду, і там вяселле працягвалася аж да самога посту. Адразу скажу, што шлюбаванне ў Навагрудку было вельмі ўдалым, бо юнай каралеве ўдалося ўсё ж такі ажыццявіць запаветную мару караля. Аднаго за адным яна нарадзіла 3 сыноў. Але нараджэнне доўгачаканых нашчадкаў было ў радасць не ўсім. І змоўцы абвінавацілі Софію ў здрадзе каралю. Яны пачалі аспрэчваць, што каралевічы народжаныя ад Ягайлы. Каралеву трымалі пад хатнім арыштам, яе фрэйлін дапытвалі з прыхільнасцю, а маладых рыцараў катавалі
і дзень за днём праходзіў у невядомасці. На шчасце, спецыяльна прызначанае расследаванне не знайшло доказаў шлюбнай здрады. Урэшце рэшт, Соф'я прынесла ачышчальную клятву на Бібліі, і ўсе абвінавачванні з яе былі знятыя. Пасля смерці Ягайлы спачатку польскі, а затым і венгерскі трон заняў іх старэйшы сын Уладзіслаў. Соф'я вельмі ганарылася спадчыннікам, які заваяваў у вайне з туркамі славу адважнага рыцара. Але нядоўгі век быў адпушчаны маладому каралю Уладзіславу было ўсяго 20, калі ён бясследна знік падчас бітвы з туркамі пад Варнай. Соф'я упарта адмаўлялася паверыць у смерць сына і ўсё чакала яго вяртання. Але час ішоў, а вестак аб лёсе Уладзіслава так і не паступала. І тады каралева зрабіла ўсё магчымае, каб польскім каралём стаў яе малодшы сын Казімір, які на той момант з'яўляўся вялікім князем літоўскім, і дамаглася свайго. Соф'я дачакалася нараджэння дзяцей і ўнукаў караля Казіміра, якія з часам занялі троны еўрапейскіх краін. Вось так, дзякуючы ўдаламу навагрудскаму шлюбаванню, каралеўская дынастыя егелонаў панавала ў сярэднявечнай Еўропе амаль што 2 стагоддзі. Кажуць, што і дагэтуль у Еўропе няма аніводнага высокаўладнага дома, які сярод сваіх продкаў не меў бы ягайлавых і соф'іных каранёў. Памерла каралева Соф'я ў 1461 годзе ва ўзросце 56 гадоў і пахавалі яе ў Кракаве, у капліцы Святой Тройцы Вавельскага кафедральнага сабора. Уже шмат стагоддзяў мінула з той пары, але і сёння ў Навагрудку памятаюць аб тых падзеях. У сцянах фарнага касцёла ўмаравана памятная табліца, а ў 2006 годзе у гонар 600-годдзя з дня нараджэння будучай каралевы ля касцёла ўсталяваны памятны знак з яе выявай.